Наконец, 2023 года 174 жанчыны в Беларуси признаныя палізняволенымі. Большасць з іх утрымліваюцца ў ІК-4 у Гомелі. 35 жанчын – гэта жанчыны ва ўзросце да 31 года і 13 пенсіянерак. Наймалодшая з іх 20-гадовая Аніта Бакунович, а найстарэйшая 75-гадовая Наталья Таран. Складанасці, з якімі яны стукаюцца. Перш за ўсё, гэта вельмі цяжкія умовы утрымання. Адна з самых складаных цяжкасцей – гэта раставанне з дзецьмі для тых жанчын, якія з'яўляюцца маці, а для тых жанчын, якія яшчэ не сталі маці, асяроддзе закрытасці ў турме і несправядлівыя прысуды, яны з'яўляюцца вялікім выпрабаваннем і разуменнем таго, што яны губляюць час і, магчыма, не змогуць стаць, не змогуць даведацца, што такое шчасце мацярынства.